Депутаты Витебскага облсовета на пазачарговой сессии затвердили пералік населенных пунктов в области, на якія будзе распаўсюджвацца указ президента Беларуси об развитии гандлю, громадского харчавання и бытового обслуговывания. Документ накіраваны на спрашчэнне падаткаабкладання и іншыя прэферэнцыі бізнесу ў сельскай мясцовасці. Ён быў падпісаны 22 верасня і уступіць у сілу з 1 студзеня наступнага года. На якія тэрыторыі в области распаўсюджваецца указ і на што ён накіраваны, пацікавілася наш корэспандэнт Вольга Шмаргун. Перш чым зацвердзіць пералік населеных пунктаў, якія трапяць пад указ прэзідэнта аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання, дэпутаты дасканала вывучылі дакумент і ўпэўніліся, для бізнесу ў сельскай мясцовасці указ гэты лёсавызначальны. Ён дасць новы імпульс прадпрымальніцтву ў вёсцы, бо весці справы цяпер будзе значна прасцей. 1 января 2018 года определены налоговые льготы и иные преференции для индивидуальных предпринимателей и отдельных категорий юридических лиц Республики Беларусь, осуществляющих розничную торговлю, общественное питание и бытовое обслуживание населения. У Витебской области своя специфика. На территории 5000 сельских населенных пунктов, у якіх жыве до сотни человек. Амаль палова з гэтых вёсак не налічваюць і дзесятка месцічаў. Работа аб'ектаў гандлю і бытавога абслугоўвання тут абсолютно нерентабельна. Магазины и комплексные приемные пункты закрываются один за одним. Гэта тенденция апошніх 5 гадоў. Только за последние 3 года, с 2013 по 2016, количество торговых объектов и, соответственно, торговых площадей снизилось на 15%. Закрылось 67 объектов общественного питания. Прекратил функционирование 81 комплексный приемный пункт. Указ прэзідэнта якраз можа выратаваць сітуацыю. Ён дасць прадпрымальнікам, якія займаюцца бізнесам у сельскай мясцовасці, беспрэцэдэнтныя прэферэнцыі і асаблівую мадэль падаткаабкладання. У пералік населеных пунктаў, зацверджаных сёння дэпутатамі, увайшлі ўсе 5000 вёсак і ахаргарадкоў Віцебскай вобласці. Асобным спісам малыя гарадскія пасяленні з насельніцтвам ад 2 до 10 тысяч чалавек. А яшчэ тэрыторыі па-за населенымі пунктамі. Гэта аб'екты прыдарожнага сервісу. Спіс заняў больш за 150 сторонак. Ад новых умоў для бізнесу ў сельскай мясцовасці чакаюць вялікай аддачы, росту прадпрымальніцкай ініцыятывы, стварэння новых рабочых месцаў. І самае галоўнае – павышэнне якасці гандлёвага і бытавога абслугоўвання жыхароў малых населеных пунктаў. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Витебск.